Гамяльчанка Паліна Вітушкіна не раз сутыкалася з вужыкамі. З самага дзяцінства дзяўчына разумела, што нягледзячы на сваю ласку, жывёла ўсё роўна застаецца дзікай і можа быць небяспечнай, бо нават самыя сімпатычныя прадстаўнікі прыроды патрабуюць асцярожнасці. Вужыкі – носьбіты розных інфекцыйных захворванняў, якія могуць перадавацца чалавеку пры кантакце. Самае небяспечнае з іх – шаленства. Перадача інфекцыі адбываецца праз укус жывёлы або пры кантакце з яго слінай, якая можа заставацца на іголках. Нават калі вужык здаецца бяскрыўдным і дае сябе пагладзіць, ён усё роўна застаецца патэнцыйным пераносчыкам небяспечных хвароб. Шаленства – асабліва небяспечная вірусная інфекцыя, якая пашкоджвае галаўны і спінны мозг са смяротным зыходам. У хворага ўзнікае вадабоязь, з'яўляюцца спазмы, за якіх заражаны фактычна не можа зрабіць глыток вады. На сённяшні дзень у Гомелі і рэгіёне выпадкаў заражэння людзей шаленствам ад дзікіх жывёл не зарэгістравана. Лепшы варыянт для ўсіх – паважаць прыроду і пазбягаць кантакту з дзікімі жывёламі. Калі вы заўважылі вужыка на вуліцы ці дачным участку, лепш назіраць за ім на адлегласці, не трывожыць яго і не спрабаваць браць у руки. У бабушки в деревне очень часто, почти каждый вечер мы наблюдали ежиков. То, что они прям приходили к двери дома. Иногда мы их даже запускали. Вот я с детства помню, что запускали домой, но мама и бабушка говорили, что трогать их все равно нельзя. Моя мама принесла домой ежика. Она в голых руках его принесла, просто положила и начала его поить молоком, а он ее укусил за палец. Калі вы выпадкова сутыкнуліся з дзікім жывёлам і ён вас укусіў, неабходна неадкладна звярнуцца па медыцынскую дапамогу. Алеся Гурын, Ганна Кустачова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».